38. Święty Krzyżu najmilejszy, Zusim chlebał najsławniejszy, w tym chlebie moc i siła, jano Jezusa nosiła. Z Jago płynie asaloda dla narodnego naroda. Lewa twiorda jest jak czyścia, daj ziemi aż prytni liścia. Spuścić ciała mojego Pana, jano wielmi skadawana. Dozwolę mu odpoczyć na ziemiu starej stąpić. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Розпочинаємо розважання над муками і смертю Пана нашого Ісуса Христа. Ісус Христос був один невинний, який терпів за кожного з нас. Він з любові до кожного чоловіка узяв криж і занес на Голгофу, как там, на этом алтаре, скласти у ахвяру своє життя. Саме найбільш невинне – это ненародженные дети, ті, які зачаті під лонем матері, а яких вельми часто кидають, забивають, ті, які тяне, нежадані. Сьогоднішній день, коли ми розпочинаємо 24-годинну адорацію, чуванню, інтенсивної оборони життя в сім'ї нашої парафії. Причому це ж крижовий шлях, це був спосіб пережити у такій задумі і молитві всіх недороджених, тих, які були забиті. Причому молитися за ті сім'ї, які вчинили такий грех забойства ненароджених дітей, обдарне вертання для їх, пам'ятання. Причому молитися в этом крижовому шляху саме за нашу країну, Білорусь, як у її від самого зачаття до натуральної смерті життя було під обороною, було шановане, було прийняте. Молимся об умоцнении едности в наших семьях, о поглублении веры. Який за нас терпел Єсу Христе, змилуйся над нами. Стация первая. Приговор. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Сегодня моя мама доведалась,
што я жыву ўжо больш за месяц пад яе сэрцам. На жаль, не ўзрадавалася мне. Сказала страшныя словы. Не хачу гэтага дзіцяці. Няма для яго месца ў нашай хаце. Езусе Хрысце, ты першы пачуў такі прыгавор і прыняў яго ў маўчанні. А я не ўмею гаварыць. Моя маці, мой тата, я сапраўды маўчу, але я знаю пра ваш прыгавор. Пытаюся вас, чаму і за што? Я ж не прасіўся на гэты свет. Няўжо любоў гэта толькі забава? Марыя, твоё сэрца сціскае боль, бо ты адчуваеш пачатак мук свайго сына. У гэты момант цябе няма побач з ім. Ты заўсёды была блізка яго, калі насіла пад сэрцам, калі прыціскала да сэрца. А як жа балюча табе, што іншыя маці зусім не радуюцца пачатаму жыццю ў іх лоне. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Jaki za nas cierpiał Adam. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja другая. Jezus bierze krzyż. Kłaniajcie Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz krzyży muku swoją, свет откупил Ты. Як жа цяжка жыць пасля прыгавора. Усё ува мне крычыць і пратэстуе. Хачу жыць, хачу расці. А вы не даеце мне гэтай магчымасці. Крэсліце Божыя планы, якія Бог прыгатаваў для мяне. Знаць, што ідзеш на смерць дачасна, узяць такі цяжкі крыж, калі яшчэ так мала сіл, гэта вельмі баліць. Мама, тата, ці ведаеце вы, што крыж, які вы мне далі, несправядлівы і вышэй маіх сіл? Марыя, ты маці усіх маці, і ты за іншых маці бярэш крыж непаразумення, болю, хлусні і боязні. Ты вучыш нас, а мы не хочам і прыслухацца да твайго голасу. Просім прабачэння і зноў робім, што нам падабаецца. Дапамажы нам усё болей напаўняць душу любоўю і малітвай, а сэрца дабрынёй і цярплівасцю, каб стаць на абароне пачатага жыцця. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Jaki za nas cierpiał Adam. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Pierwsze падение Jezusa. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz krzyży muku swoją, свет откупил Ты.
і не вытрымоўваю. Самыя блізкія адмовіліся ад мяне, не любяць і не чакаюць мяне. Езу, ты таксама быў адзінокі са сваім крыжом, таксама падаў, але падымаўся і ішоў наперад. Адчуваю, што і я маю ў сабе столькі дынамізму і сіл да жыцця. Паспрабую падняцца, каб далей жыць і расці. Марыя, табе балюча глядзець на сына, як ён падае. Гэты боль абпальвае твоє сэрца. Слёзы сцякаюць па шчацэ, не такія чыстыя і гарачыя, але астуджаныя нашымі грахамі і абыякавасцю. Твае вочы быццам саграваюць і атуляюць пяшчотна збалелыя плечы сына, а таксама дзіцятку, якому пагражае абой. Хвала Отцу і Сину І Духу Святому, як була спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Які за нас терпів Адама. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 4. Спаткання з маті. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Моя маці, няўжо я маю маці? Яна ж сустракаецца са мной, бо носіць мяне ў сваім улонні. Ува мне цячэ яе кроў, і гэтай крывёй я жыўлюся. Мама, чаму корміш мяне сігаретным дымам і алкаголем? Чаму сустрэчы з табой такія балючыя? Маці Божая, ты таксама сустрэла свайго сына, і вашае спатканне было поўнае болю і цярпення. Езу, толькі твая маці умее сапраўды любіць. Яна любіць таксама і мяне, таму што з'яўляецца і маёю маці. Колькі разоў мы ў жыцці паўтараем гэтае слово «мама». Толькі сапраўдная маці ўсё адчувае, усё перажывае, усё разумее. Яна плача разам з намі. Маці Божая, ты сапраўдная жамчужына той прыгажосці і моцы, которая дазваляе ў цяжкія хвіліны глядзець на ўсё вачыма веры. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Який за нас терпів ад рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 5. Симон з Цирени допомагає нести криш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Симон був добрим чоловіком, однак неохотно допомог тобі, Єзу, нести криш. У конце тільки зрозумів таємницю крижа. Нехта сказав моїй маті, що аборт – це вельми небезпечна операція, що вона повинна добре подумати над гэтым рішенням. Маті почала сумніватися у своїм намірі, але не з любові до мене, тільки з боязні за себе.
Ох, мама, калі б ты толькі ведала, як вельмі дапамагла мне гэтая твоя добрая, хоць і эгоістычная думка. Ты несвядома дапамагла мне ў маім цярпенні. Зрабіў гэта церпячы Езус. Марыя адказала Богу так. Яна яшчэ не ведала, што шлях яе сына будзе так балючым. Ахвотных дапамагчы няма. Дапамагчы Езусу змушаюць Сымона. Ён не разумее ласкі і любові, сапраўднага сэнсу жыцця. Ён бачыць толькі насмешкі і здзекі. Марыя, толькі ты адна ведаеш, што кожны малы крок дапамогі будзе палічаны Богам. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стация 6. Вероника. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Маленькая, неблагожальная, але смелая и милосердная жанчына подбегла с чистой хустиной и вытерла твой Езу твар, крыху облегчила твое терпение. Моя мать рассказала сяброўцы про свою таямницу. Сяброўка узрадовалася и уже хотела ей повіншаваць и пожадать счастливых родов, але неспадзявана даведалася, што мне не суджана нарадзіцца. Яе радасць замянілася ў сум. Паспрабавала угаварыць маці, хацела мяне ўратаваць. Мне гэта прынесла вялікае аблягчэнне. Выцерла мой маленькі твар незнаёмая, мужная Вераніка. Дзякую табе, гераічная Вераніка, за гэта. Марыя, так як ты атуляла ў яслях хусцінай немаўлятка, так сёння адважна Вераніка выцерла твар Езуса. Балота вуліцы, бруд, пыль, пот і кроў. Усё закрывае вочы, цяжка ісці далей. І толькі міласэрнасць да бліжняга наноў адкрывае нашыя вочы і дазваляе пачуць голас патрабуючага дапамогі. Хвала Отцу и Сыну И Духу Святому, як была спрад веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стация 7. Другое падение. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Добрая дорадчица моей маці адышла. На моих маленьких плячах застаўся толькі крыж, яшчэ больш цяжкі. І хоць я развіваюся, усё роўна не магу адолець гэты крыж.
які расце разам са мной. Ён прыгнечвае мяне, і я зноў падаю. О, Езу, дапамажы мне ўстаць. Я хачу жыць. Дапамажы таксама і маёй маці. Марыя з болем глядзіць, як сын глытае пыль. Аднак яна ім ганарыцца, бо гэта той, хто заўсёды дапамагаў іншым, не гледзячы на бруд і на словы насмешак або скаргаў. Іх вочы сустракаюцца, сын і маці. Гэты позірк дапамагае ўстаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Який за нас терпел от рана. Езу Христе, смилуйся над нами. Стація 8. Розмова з жанчинами. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Шмат ёсць добрых жанчын, і такіх, якія плачуць над маім лёсам, і лёсам маіх братоў і сясцёр. Яны плачуць над намі, але найчасцей нічога болей не робяць, каб змяніць нашу долю. Грашаць нядбайнасцю, калі маглі б дапамагчы, пакуль яшчэ не позна. Езу, Ты вучыў жанчын, якія плакалі, каб яны плакалі над сабой і над сваімі грахамі. Жанчыны, што плачаце? На вашу дапамогу і на ваш пратэст спадзяюцца ненарадзіўшыеся дзеці. Як адважна прасіла жонка Пілата, перасцерагаючы яго перад несправядлівым прыгаворам. Марыя, твоё сэрца сціскае боль пры кожнай мацярынскай слязе. Марыя, дапамажы мне быць дбайным у чынах, не паддавацца злосці і эмоцыям. Навучы плакаць сэрцам і ўсё больш адважна абвяшчаць дар жыцця. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от рана. Езу Христе, смилуйся над нами. Стація 9. Третє падіння. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Мой крыж становится великим. Павялічваецца свядомасць набліжэння бязлітаснай смерці. Гэта думка даводзіць да шоку, амаль смяротнага. Перажываю жахлівы роспач. Езу, толькі Ты адзін ведаеш, што робіцца ў маім сэрцы. Ты падчас трэцяга падзення перажываў клінічную смерць. Ты адзін разумееш мой стан.
Ты, Пане, даў людзям свабодную волю, а яны выкарыстоўваюць яе не па назначэнню, злоўжываюць Божым дарам. Марыя, ты сёння гаворыш да нас. Лёгка ганарыцца сабой, калі стаіш. Аднак павінны мы навучыцца паўставаць пасля ўпадку і з пакорай прасіць дапамогі ў маці. Вольная воля не заўсёды прыносіць нам сапраўднае шчасце. Толькі з Езусам і Марыяй будзем здольнымі прыняць волю Айца. Стация 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Я ў поўным развіцці. Усё ва мне крычыць, таму што я вельмі хачу жыць. Мама, калі б ты толькі ведала, як я гэтага жадаю, калі б ты хацела мяне ўбачыць, калі б хоць крыху мяне кахала, тады б ты змагла пачакаць, а пасля адчуць невытлумачальную радасць, маё нараджэнне. Бацькі, чаму вы не хочаце дачакацца майго нараджэння? Езу, на цябе аголенага глядзяць забойцы. Для нас нават урачы могуць быць забойцамі, таму што нашым мамам не хапіла любові. Маці, твоя душа таксама аголена, уся ў ранах. Грахі дзяцей не дазваляюць загойвацца ім. Ты адчуваеш позірк усіх навакол, которые узброены доспехами злости, ненависти и граху. А на самой же справе яны загубленыя, як тая жанчына, што хоча забіць уласнае дзіця. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Яки за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 11. Прибивание до крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Настала моя апошняя гадзіна. Маці прыйшла да ўрача, каб мяне забіць. Урач бярэ вострыя інструменты, якімі шмат разоў мяне параніў. Ад першага ранення яшчэ не паміраю, толькі жудасна цярплю. Я не крыўджуся, хоць мне вельмі баліць. Маці, няўжо ты не бачыш маёй крыві? Не, ты не хочаш глядзець на мяне, на маю кроў. Вострые инструменты ўсё больш раздзіраюць маё цело. Езу, у гэтым цярпенні толькі ты можаш мяне зразумець. Табе на Галгофе цвікамі прабівалі рукі і ногі да крыжа. Як ты гэта вытрымаў? Дай мне сілу у маёй жудаснай агоніі. Марыя, ты пытаешься нас, дзе любоў і спачуванне? Мы дазваляем прибивать Езуса до крыжа и сами допомагаем у гэтым. Кветкі, свечкі, усё гэта добра.
Аднак, а дзе сапраўдная любоў? Табе, у маці, больш прыемна нашае добрае жыццё. Табе балюча глядзець на прыгажосць кветак, калі навокал адчуваецца пах крыві. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 12. Смерть. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Бывай, мама, ты стала для мяне крыжам, на якім я паміраю. Хоць ты мяне забіваеш, усё роўна ты моя маці, але такая бяздушная. А ведаеш чаму? Таму што ты не маеш любові. Пад крыжам Езуса таксама стаяла яго маці. Яна кахала і суперажывала. Бог праз крыж збавіў свет. Мое терпение и смерть могут тебя осудить, але я молюся за тых, хто мяне забіў. Ойча, выбач ім, бо не ведаюць, што робяць. Марыя, ты любила сына свайго заўсёды, і ты такой самой любов'ю любіш нас у Христе. Ці мы заслуговваем на такую вялікую любовь? Мы толькі прыносім твоему сэрцу боль праз усе пакалечаныя дзіцячыя целы. Дапамажы нам ісці дарогай правды і любові. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была сподвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. який за нас терпел от рана, Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стация 13. Зняття з крижа. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Езу, после того, як тебе зняли с крижа, твое тело положили на коленях мати. Яна глядела на тебе, на твои раны, помирала у своим сердце и разом с тобою збавляла свет и усіх нас. Моя мать не хочет глядеть на меня, на мое тело, порванное на куски и выкинутое на смерти. Маці адчула облегчение, позбавилась от тяжел, але у яе засталіся згрызоты сумлення. Маці Божия, ты моя маці. Ты сказала, что сберешь у одно потресканный от Божьего гневу свет. Прошу тебе, возьми и мое тело в свои беззаганные руки. О беззаганная Мати, не дай свету у гроху детозабойства загинуть,
Возьми у свої руки усіх тих, хто шукає щастя у аборті. Поможи їм зрозуміти, що тільки Бог має право дати і забрати життя. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 14. Поховання Єзуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Твое тело, Иисус Христе, положили у новую гробницу. Моя труна – гэта смерць і каналізацыі. Але гэта наша супольная труна, тому што ува мне забілі і цябе. Езу, ты сказаў, што зробіце аднаму з малых гэтых, мне зробіце. Фильм «Немой крик», дзе мы бачым, як у часе аборту дзіцятка крычыць, шырока адкрыўшы роцік, як яно упіраецца і спрабуе уцячы ад страшных прылад смерці. І яго пульс у гэтае імгненне налічвае 200 удараў у хвіліну. Але ўсё тут супраць яго, нават маці. І вось жудасная жалезная пятля з вострым наканечнікам адрывае яму ручку, ножку, поступова разрывая на куски бездапаможнае цельце. Жыццё патрабуе, каб мы ставіліся да яго свядома, каб разумелі яго сэнс. Сэнс існавання кожнага пачатага жыцця на гэтай зямлі. І толькі Бог мае ўладу. Ён даўца кожнага жыцця. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Який за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Який за нас терпел от рана. Святый Иоанн Павел II закликает тоже нас. Боритесь, чтобы каждому человеку было признано право родиться. Не уступайте перед трудностями, противостоянием и неудачами, которые могут встретиться на этом пути. Здесь речь идет о человеке, и нельзя в этой ситуации замыкаться в безмолвие и безучастие. Как последовать Христу, воплощенного Слова Божьего, говоря вам, у
уповаете на Бога, Создателя и Отца каждого человеческого существа. Верьте также человеку, созданному по образу и подобию Божьему, и призванному, чтобы был созданием Божьим. Во Христе умершим и воскресшим дело человека получило уже свой окончательный приговор. Жизнь победит смерть. Trzeba trzymać pust, już mam trzymać, kierować jego intencje Ciebie, po swoich bliskich panielach. Pomolimy się o intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. witaj Maria, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Як было спод веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Numer 33. O